Пані Світлано, вітаю вас на Суспільному. І перед тим, як почнемо нашу розмову, хочу нагадати нашим слухачам, що загалом ми будемо спілкуватися українською та білоруською. Білоруська загалом дуже зрозуміла і комфортна для сприйняття для українськомовного слухача, але якщо у вас є бажання послухати інтерв'ю повністю українською, ви можете просто перемкнути звукову доріжку. Я би хотіла розпочати, звісно, із ваших вражень від найпершого візиту до Києва, який відбувся 2 тижні тому. На підсумковій конференції за підсумками візиту вас запитували про таймінг, чому цей візит відбувся саме зараз. Хочу поставити вам знову це питання, можливо, ви дасте дещо іншу, можливо, чіткішу відповідь, тому що з українського боку, в принципі, це виглядало таким логічним наслідком тих кроків, які відбувалися особливо від початку цього року. Це і персональні санкції щодо Лукашенка, реакція на багато ваших заяв, навіть призначення, власне, в МЗС окремої людини, яка відповідає за зв'язки з демократичними силами Білорусі. Як це виглядало для вас? Ну, увогуле, пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну мы разумелі, што Беларусь зараз украінцамі ўспрымаецца як краіна-суагрэсар. І нам было, перш за ўсё, вельмі важна паказаць украінцам розніцу паміж рэжымам і беларусамі, што рэжым служыць інтарэсам Путіна і гатовы забяспечыць інфраструктуру і нашу зямлю для нападу, але ж беларусы супраць вайны, беларусы на баку Украіны. І гэта даказалі і нашыя рэйкавыя партызаны ўнутры краіны, нашыя валанцёры, якія ваююць на баку Украіны, ваенныя нашыя людзі, якія дапамагаюць Украіне як медыкі, як валанцёры, то бок вось правялі гэту мяжу. І для мяне было вельмі важна, каб нашыя адносіны паміж нацыямі не зруйнаваліся. І, канешне, палітычна мы даўно чакалі нейкага развіцця нашых адносінаў, і добра, што гэта нарэшце адбылося. Гэта быў вельмі важны палітычны месседж з боку украінскай улады, што Украіна зрабіла свой выбар, што Украіна і незалежная, свабодная Беларусь супрацьстаім аднаму ворагу, і мы бачым нашу будучыню еўрапейскай як нацыі. І таму гэты візіт быў вельмі важны для беларусаў, даў моцны такі зарад энергіі беларусам, і я бачыла вялікую цікавасць ад украінскіх СМІ, ад украінскага грамадства. І я думаю, што гэта верны знак таго, што як нацыя мы застаемся аб'яднаныя, і мы бачым, што нам будзе працаваць і будаваць нашу будучыню побач. Дозвольте уточнити, я бачу, що низка українських медіа загалом пов'язувала цю активізацію від початку року відносин України та білоруських демократичних сил із тим, що змінився керівник Офісу президента в Україні. Чи ви пов'язуєте якось справді ці події? Ну, ходять такі, ёсць такія наратывы, я таксама чула, але я думаю, што галоўным падмуркам для змянення гэтых адносін гэта стала тое, што Украіна зараз адчувае сябе вельмі упэўнена. Украіна гэта адзіная краіна ў Еўропе, якая змагла то бок даць адпор Расіі, паказала ўсяму свету, што Расія не заможная, што з ёй можна ваяваць і нават перамагаць. І таму зараз Украіна, скажем, не хацела б, і мы, конечно, як беларусы, не хацелі б, каб была эскалацыя з боку Беларусі зноў, але Украіна ўжо гэтага не баіцца, бо адчувае сваю моц, адчувае, што можа даць адпор і рэжыму Лукашэнкі, то бок гэта другі фронт, якога ніхто не хоча, канешне, дапускаць, але ёсць магчымасць атакаваць у бок Лукашэнкі. Таму я думаю, што вось гэта ўпэўненасць дала падставу для больш такой шчыльнай супрацы на палітычным узроўні. І, канешне, мы вельмі ўдзячныя спадару прэзідэнту Зеленскаму і украінскаму ўраду і украінцам, што яны захищаюць не толькі сябе, але і дапамагаюць нават іншым краінам дамагацца сваіх мэтаў. Про атаки в бік Лукашенка ми з вами ще поговоримо. Хочу ще запитати про головні реальні підсумки цього візиту. Зокрема, було відкрито місію демократичних сил Білорусі у Києві, ви її відкрили. Можете трохи розповісти про цей орган, який буде функціонал цього органу і, можливо, що ще ви можете згадати як головні такі реальний прогрес цього візиту?
Што тычыцца місіі дэмакратычных сіл Беларусі ў Кіеве, я думаю, што гэта быў адзін з практычных вынікаў гэтага візіту. Такія місіі ўжо працуюць у некаторых краінах еўразвязу, і для мяне было вельмі важна, што будзе такой цэнтр, палітычны цэнтр беларусаў і ў Кіеве таксама. Сярод іншых практычных вынікаў гэта будзе працаваць, мы запусцім каардынацыйную рабочую групу паміж Беларусю і украінскімі ўладамі, якая будзе працаваць па пытаннях бяспекі, санкцый, адказнасці рэжыму Лукашэнкі, падтрымкі беларускіх добраахвотнікаў, праблем беларусаў ва ўкраіне, а таксама супрацоўніцтва ў інфармацыйнай, культурнай і дыпламатычнай сферах. Мы перадалі прапановы па новых санкцыях, заклікалі ўкраіну далучыцца да справы супраць Лукашэнка ў міжнародным крымінальным судзе. І для нас гэта місія, гэта орган для лепшай каардынацыі паміж беларусамі і палітычнымі структурамі Украіны. Яна зараз у першапачатковым стане, было афіцыйнае адкрыццё, але ж, канешне, самае галоўнае, што як будзе далей будавацца справа. І вось наша палітычная сустрэча з прэзідэнтам Зеленскім, з міністэрствам замежных спраў, гэта дало вось такі, як уже казала, зялёнае святло для украінскіх арганізацый рознага кшталту больш супрацоўнічаць з беларусамі. Вось зараз на базе місіі гэта можна рабіць больш ефектыўна. Ви згадали про білоруських добровольців, які воюють на боці України. Тут важливе питання, чи став, на ваш погляд, цей візит таким проривом у цих відносинах? І загалом, яка зараз динаміка відносин між вашим офісом і білоруськими добровольцями? Тому що, я пам'ятаю, кілька років тому можна було побачити багато інтерв'ю і коментарів бійців, наприклад, полку Костуся Калиновського, які критикували вас за недостатнє розуміння контексту, недостатню підтримку. Чи, з вашого погляду, справді було допущено якісь помилки в цій комунікації, взаємодії? Чи були вони враховані? Як загалом зараз оцінюєте ці відносини? Так, хочу сказаць, што кантакты з беларускімі добраахвотнікамі былі і раней, але гэты візіт дапамог упершыню сустрэцца з некаторымі з іх асабіста. Для нас вельмі важна чуць самих добраахвотнікаў, іх патрэбы, праблемы, бачанне будучыні, пытанне статусу, дакументаў, падтрымкі іх сем'яў, медычнай, псіхалагічнай дапамогі. Я сустрэлася з некаторымі прадстаўнікамі палка Каліноўскага, якія з'яўляюцца часткай УГУР, а таксама ваярамі іншых підроздзелаў і таксама ветэранамі. І я атрымала шэраг прапаноў ад палка Каліноўскага, вельмі добрая па супрацы, нам ёсць дзе працаваць разам. Безумоўна, у іх ёсць шмат складанасцяў, якія трэба вырашаць, у тым ліку пытанні легалізацыі, падтрымкі пасля дэмабілізацыі, напрыклад, выплатаў, статусу, і я буду паўсюль гэтыя пытанні уздымаць. Сярод ваяроў ёсць, канешне, і тыя, хто не хочуць кантактаў з палітыкамі, і гэта, я лічу, таксама можа быць нармальна. Тут галоўнае, каб кожны рабіў сваю справу, і мы рухаліся ў адным напрамку: дапамога ўкраіне і вызваленне Беларусі. Таксама для мяне было вельмі асабіста важна наведаць мемарыялы тых добраахвотнікаў, якія загінулі за Украіну, ну і за Беларусь. І мы з міністрам усклалі кветкі ля сцены герояў. Я паклала кветкі на Майдане, там, дзе ёсць беларускі мемарыял, наведала магілу Марыі Зайцевай, нашай добраахвотніцы, якая была параненая ў 2020 годзе, і калі пачалася вайна, яна далучылася да арміі, загінула, ёй было 24 гады. І, конечно, я шаную, захапляюся усімі тымі, хто бароніць Украіну цяпер і рызыкуе сваім жыццём. І для мяне ўсе героі, і бязмерная ім павага. І зараз мы знаходзім новыя кропкі супрацоўніцтва. Ось мы кажам, што наш рух, дэмакратычны рух, людзі, якія супрацьстаяць рэжыму Лукашэнкі, гэта як птушка, якой патрэбна два крылы. Гэта і палітычнае крыло, і у гэтых умовах ваеннае крыло. І толькі так яна будзе ляцець, калі мы будзем супрацоўнічаць. Ще дозвольте уточнити, я пригадую, у березні, коли вже серйозно обговорювався ваш візит до Києва, в інтерв'ю «Європейській правді» ви зазначали, що не хотіли би приїздити з порожніми руками і розглядаєте можливість привезти якусь допомогу білоруським добровольцям. Чи вдалося це реалізувати, якщо це можна коментувати, це питання? Да, мы як офіс знайшлі канкрэтную дапамогу нашим ваярам. Я не магу каментаваць, каму пайшла гэта дапамога. Гэта былі транспартныя сродкі для перамяшчэння ваяроў, бо гэта была
просьба наших ваяроў, каб гэта было low-profile. Таму гэта ўсё, што я магу сказаць. Зрозуміло, дякую. Власне, на цій підсумковій прес-конференції після візиту ви доволі чітко заявили: дуже тяжко жити, коли розумієш, що твоя країна стала співагресором всупереч волі білоруського народу. Ми поділяємо відповідальність як нація за те, що Білорусь була втягнута в Україну, але не можемо поділити вину за це. Це різні речі. Якщо я правильно розумію, тут йдеться про ось цей трек притягнення Лукашенка до відповідальності, зокрема за міжнародні злочини, депортацію дітей на рівні із російським лідером Путіним і загалом Росією. Чи можете трохи докладніше розповісти про той прогрес, якого вдалося досягти на цьому напрямку, і ви зазначили, що очікуєте тут теж співпраці і взаємодії з українського боку? Так, насамрэч мы вельмі шмат працуем над тым, каб прывесці Лукашэнку асабіста і іншых злачынцаў да адказнасці за іх крымінальныя справы і супраць беларусаў, перш за ўсё. І нам удалося з дапамогай Літвы, якой мы вельмі ўдзячныя, прынесці гэтую справу ў міжнародны крымінальны суд. Справа была адчыненая. Зараз мы, канешне, чакаем больш палітычнай падтрымкі іншых краін, каб гэтая справа прасоўвалася. І ўсе гэтыя гады мы збіралі доказы гэтых злачынстваў, там ужо вельмі шмат доказаў ёсць над чым працаваць. І адначасова мы таксама збіралі інфармацыю пра вываз украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый, і таксама перадалі гэтую інфармацыю і нашым украінскім партнёрам, і таксама збіраем гэтыя доказы далей, бо увогуле справы супраць дзяцей яны павінны разглядацца асабіста. І мы вельмі ўдзячныя міністру Сібігу за тое, што ён уключыў Лукашэнку як злачынцу, ваеннага злачынцу у вось гэтую спецтрыбунал па ваенным преступлениям. Вось, і там щодо злочину агресії безпосередньо, так. Так. І гэта таксама важны палітычны сігнал з боку Украіны, што яны разглядаюць Лукашэнку як злачынцу, які таксама павінен панесці адказнасць за паўнамаштабнае ўварванне ва Ўкраіну. У 23-му році, пригадую, ви в інтерв'ю Наталії Мосійчук на питання, чи можливо, що ви взагалі в теорії звернетеся колись до президента Зеленського з проханням допомогти звільнити Білорусь, зазначили, що я цього не виключаю. Зеленський тоді відповів дуже стримано про те, що через перемогу України лежить, власне, шлях до демократичних змін у Білорусі. За ці 3 роки ситуація сильно змінилася, військова міць України теж змінилася, і ваші відносини з Києвом так само змінилися. Чи в теорії таке питання може постати зараз, і чи, на ваш погляд, відповідь була би України іншою? Я думаю, што ніводная нацыя, і ні беларусы, і ні украінцы ўжо знаходзяцца ў вайне, не хацелі б вайны на сваёй тэрыторыі, бо мы, канешне, бачым гэты жут, што адбываецца зараз ва Ўкраіне, як Расія проста атакуе мірнае насельніцтва і столькі ахвяр, гэта проста кашмар. І, канешне, мы хацелі б, каб перамены ў Беларусі адбыліся мірным шляхам, праз нейкія дамоўленасці, праз медыяцыю нашых партнёраў, у тым ліку і украінскага боку. Зараз, як я згодная з вами, што Украіна адчувае сваю моц, яна можа быць такім медыятарам і ў беларускім пытанні. Але ж я разумею, што адбыцца можа ўсё, што заўгодна. І Лукашенко баіцца Украіну, ён баіцца беларусаў, Лукашенко баіцца новага паўстання, і беларускі добраахвотнікі — гэта кашмар для Лукашэнкі. У яго наратывах, у лукашэнкаўскіх, заўжды гучыць, што вось гэтыя там ваяры хочуць прыйсці ў Беларусі і ўладу скрасці, напасць на нас і гэтак далей. Але тут больш важна гэта палітычная моц Украіны, якая зараз, я ўжо казала, можа захішчаць не толькі сабе, але ж і дапамагаць іншым краінам выратаваць і свабоду, і незалежнасць. Таму, канешне, я ўпэўненая, што роля Украіны, яна зараз лідарская ў рэгіёне, і мы, конечно, спадзяёмся, што калі мы самі зможам, то Украіна будзе на нашым баку і дапаможа нам, конечно, зруйнаваць рэжым Лукашэнкі, бо мірная, дэмакратычная, незалежная Беларусь таксама ў інтарэсах нашых краін-суседзяў.
Як ви загалом ставитеся до гіпотетичного сценарію якоїсь можливої військової операції за участю білоруських добровольців та ЗСУ на території Білорусі? Ну, ми бачили рейди, наприклад, за участю російських добровольців на території Росії. Чи припускається такий сценарій? Зараз така ситуація, што нічога нельга выключаць. Калі, напрыклад, Лукашенко пойдзе на нейкую эскалацыю, да, і зараз наконт гэтага шмат і прэзідэнт Зеленскі кажа, і наша задача каб перадухіліць эскалацыю з боку Беларусі, але быў прагавораны пасыл да Лукашэнкі, што калі гэта будзе зроблена, то мы будзем атакаваць у бок Беларусі. І якімі метадамі, ці гэта будуць нашы беларускія добраахвотнікі, ці там іншымі метадамі, але, канешне, нагнала гэта страху на Лукашэнку, і я ўпэўнена, што ён таксама баіцца аддаваць гэтыя злачынныя загады, каб беларуская армія далучылася, ведаючы, што беларусы супраць вайны на баку Украіны. То бок, а як яно будзе на самой справе? Ну, яшчэ раз хочу падкрэсліць, што ўсё роўна мірныя шляхі, яны больш устойлівыя. Вось, але калі будзе такая патрэба, я ўпэўнена, што нашыя беларускія вайры сумесна з украінскім бокам зробяць усё магчымае, каб вызваліць і Беларусь, і забяспечыць сабе прысутнасць нармальнага суседа, стабільнага, ад якога не будзе ў дальнейшым ніякага шантажу і пагроз. Ну, до речі, щодо ось ця можлива агресія, можливий новий наступ Росії з боку Білорусі, він дуже активно останніми тижнями обговорюється в Україні, і дуже часто доводиться це коментувати і вам, і представникам Об'єднаного перехідного кабінету. І загалом універсальна відповідь, яку я бачу від вас, це те, що Лукашенко і так уже втягнутий з 22-го року у війну, надавши Росії, по суті, свою інфраструктуру і територію для нападу. Але хочу тут уточнити, на ваш погляд, чи може настати якась така точка, і що її визначає для Лукашенка, що він піде і погодиться на якийсь новий, зовсім новий вимір війни для нього, тобто більш безпосередню залученість до цієї війни? Чи це спрацюють якісь переконання Росії, чи це узалежнення від Росії, яке тривало роками, тут є визначальним фактором, чи щось іще? Ну, слухайте, пагрозу большай эскалацыі з боку Беларусі нельга ігнараваць. Беларусь ужо была выкарыстана як плацдарм для нападу ў 22-м годзе, таму Украіна не можа дазволіць сабе давяраць рэжыму Лукашенка. Гэта не значыць, што новы наступ будзе заўтра, але Беларусь застаецца тэрыторыяй, якую Расія можа выкарыстоўваць для вайсковага ціску, для лагістыкі, вучэнняў, размяшчэння ўзбраенняў, запалохвання Украіны і НАТО. І цяпер Беларусь выкарыстоўваюць для ваеннага і ядзернага шантажу ўжо. І мы бачым, што Пуцін і Лукашенко не рыхтуюцца да міру. Яны будуюць новыя дарогі, вайсковую інфраструктуру, камунікацыю, нейкія лагістычныя вузлы, праводзяць сумесныя вучэнні. І я не думаю, што будзе задзейнічана беларуская армія, бо гэта можа быць крахам для рэжыму, ведаючы антываенны настрой беларусаў. Але задзейнічаць беларускую тэрыторыю, інфраструктуру яны могуць. Таму наша задача павінна быць дэмантаваць прарасійскі рэжым у Беларусі. І разам з тым трэба разумець, што зноў жа Украіна нашмат больш моцная, падрыхтаваная, абароненая, і калі зноў будзе спроба наступу з Беларусі, то Украіна дасць моцны адказ. Ще, напевно, це не дуже вдячна справа просити вас коментувати якісь заяви Лукашенка, тому що вони виникають з певною періодичністю і вони не завжди адекватні, але все ж таки нещодавно була цікава заява. На тлі загалом ось цього загострення і дискусії щодо безпекової ситуації командувач Сил безпілотних систем України Броуді пригрозив Лукашенку, що військові вже визначили якісь 500 цілей на території Білорусі, куди вони можуть вдарити. Лукашенко у відповідь зазначив, що є якась точка на території України, недалеко від Білорусі, з чіткими координатами, куди, можливо, Білорусь теж поцілить. Чи ви взагалі розумієте, про що тут йдеться, що він мав на увазі? Чи це заяви подібні до 22-го року, що вони знали, звідки буде готуватися напад? Так. Ми, як білоруси, вже ввогуле там слабо слухаємо Лукашенку, бо він говорить одно, а робить другое, і це було шмат разоў. Але мы разумеем, што Лукашенко реально боится страціць уладу, ён боится Украіну, ён боится беларусаў, новага паўстання. І таму вось
Трэба заўжды крытычна ставіцца да нейкай рыторыкі Лукашенка. Што відавочна тут, да, што Лукашенко будзе дзейнічаць у інтарэсах Крэмля, ён не будзе захищаць там беларускі суверэнітэт, незалежнасць і беларускую нацыянальную ідэнтычнасць. Яго справа застацца ва ўладзе. Якой цаной, гэта ўжо не важна. Вось. Таму якія ў яго там мэты, цэлі і якія там кропкі ва ўкраіне, ну, можа, ён ведае толькі ў сваёй галаве. Ще хочу повернутися до вашого візиту до Києва. Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими влаштував вам зустріч із громадянами Білорусі, які воювали на боці Росії. Хочу запитати, що загалом для вас, можливо, відкрила ця зустріч? Дала вона якесь більше розуміння, як саме і чому Росія, по суті, вербує білорусів на цю війну? І чи є якісь інструменти, чи треба їх розробляти зараз в Україні і, зокрема, демократичним силам Білорусі? Чи можна якось запобігти цьому? Ведаце, перш за ўсё вельмі ўдзячная была за гэтую сустрэчу з коордынацыйным штабам, які займаецца абменам ваеннапалонных, бо ёсць і беларускія ваяры, якія зараз застаюцца ў палоне, і нам трэба быць упэўненымі, што беларусы таксама будуць улічаны вось пры мажлівым абмене. І вось гэтая магчымасць паразмаўляць з беларусамі, якія былі завербованы расійскай арміяй, быў таксама вельмі цікавы досвед. Мне трэба было зразумець, чаму беларусы увогуле ваююць на баку Расіі. Было 3 чалавекі, з якімі размаўлялі. Адзін з іх адбываў свой тэрмін за кратамі ў расійскай турме, то бок, ну, гэта расійская практыка адпраўляць на вайну тых, хто адбывае сваё наказанне. 2 за грошы. Таму тут, ведаеце, я ўпэўнена, што большасць беларусаў, яны пакупаюцца Расіяй, плацяцца ім грошы, і людзі былі з такіх даволі бедных рэгіёнаў Беларусі, то бок, ну, тут логіка зразумелая. І я думаю, я ўпэўнена, што больш беларусаў хацела б, канешне, дапамагаць Украіне, канешне, ваяваць на баку Украіны, бо мы зноў жа праводзім гэтыя паралелі, што перамога Украіны будзе азначаць шанец і для беларусаў таксама. Я думаю, што стрымлівае большасць беларусаў ад большай дапамогі Украіне, гэта ўсё-такі легалізацыйнае пытанне. Пакуль чалавек, напрыклад, ваюе, ён як українець, да, такой статус. Має легальне право перебування так на території. Так, але ж калі ўжо становіцца ветэранам, ці яго сям'я, напрыклад, застаецца в Украіне, то ўзнікаюць цяжкасці з легалізацыяй, з дакументамі, і, канешне, ну, это цяжкая сітуацыя, бо беларусы таксама ж, якія жывуць ва Украіне, таксама, як і украінцы, праходзяць праз гэтую вайну, але з дадатковымі яшчэ праблемамі. І мы, канешне, эту праблему легалізацыі абмяркоўвалі і з міністрам, і з прэзідэнтам Зеленскім, што трэба даць больш магчымасцяў беларусам знаходзіцца ва Украіне. І прыязджалі і валанцёры, і ваенныя валанцёры, і медыкі, каб прыносіць карысць Украіне. Я разумею ўсе пытанні бяспекі, я разумею, што дакументальна, фармальна Беларусь краіна соагрэсар, але я думаю, што ўсё-такі трэба зрабіць умовы больш прывабнымі для беларусаў, бо вось гэтыя праўкраінскія настроі дапамогуць прывесці больш людзей, і студэнтаў, напрыклад, і высокакваліфікаваных беларусаў, бо тут няма моўнага бар'еру ва Ўкраіне, менталітэт зразумелы, і, канешне, калі было больш магчымасцяў, то больш прыязджала беларусаў. І таму спадзяюся, што гэтае рашэнне па дапамогі менавіта ў легалізацыйным парадку будзе прынята, і крок за крокам беларусы будуць адчуваць сябе больш упэўнена на тэрыторыі нашай краіны-суседкі.
Так, будемо сподіватися, що побачимо. Це дуже важливі зміни, насправді. Хочу ще трохи поговорити про майбутнє Білорусі. Звісно, в 2020 році, я пам'ятаю, зміст ваших заяв загалом довкола Білорусі після Лукашенка зводився до того, що мають відбутися чесні, справді прозорі вибори. Тепер уже є цілий документ, напрацьований «Стратегія переходу до нової Білорусі», де і прописаний план, що буде відбуватися в перші 180 днів після падіння режиму Лукашенка. Як загалом буде Білорусь повертатися до Конституції 94-го року, як Білорусь стане парламентсько-президентською республікою і так далі. Хочу вас запитати, ми розуміємо, що це певною мірою складно спрогнозувати, як саме відбудеться падіння режиму Лукашенка. Тому які тут є фактори ризику для втілення ось цього плану, які найбільші загрози ви бачите, які з цих пунктів, можливо, є наразі найбільш непевними? Так, зрозуміло, цяжка спрагназаваць, які менавіта сцэнар, па якому сцэнару пойдзе Беларусь, але у нас павінны быць вось уперадзе мэты, як мы гэта бачым і да чаго мы імкнемся. Як вы ўжо сказалі, гэта новыя выбары, гэта забудаванне дэмакратычнай Беларусі, да якой мы ўжо рыхтуемся цяпер. Мы павінны прапанаваць беларусам альтэрнатыву Лукашенку. Мы павінны паказаць магчымасці для Беларусі, калі Беларусь будзе бліжэй да Еўропы, каб узмацняць праеўрапейскія, прадэмакратычныя настроі ўнутры краіны. Мы разумеем вельмі добра, што ў Беларусі толькі два шляхі. Ці гэта Беларусь пад Расіяй, як гэта зараз ёсць пры Лукашенку, ці гэта еўрапейская Беларусь з новымі перспектывамі. І наша задача зараз ослаблять режим Лукашенко, ослаблять вот эти пропагандистские нарративы, что паўсюль пагроза, паўсюль вораги, и вот только и Россия наш сябра, показывать, что Россия — это бедность, это подпарадкаванне, это русификация, это знішчэнне нашей национальной идентичности, это непавага до белорусов, як до наций. И другой вариант — это европейская Беларусь с такими экономичными перспективами, краіна добрая суседка да іншых еўрапейскіх краін. То бок, каб людзі уладкоўвалі ў сябе ў галаве, што пасля Лукашэнкі, як і пасля Сталіна, да, мір не рухне, што ён будзе лепшы, і гэту лепшую будучыню трэба ўжо будаваць зараз. І задача не чакаць, беларусаў не чакаць, хтосьці прыйдзе, нас выратуе ад гэтага рэжыму, а задача кожнага, адказнасць кожнага рабіць свой, можа маленькі, можа там незаметны, але свой унёсак. Хаця б думаць пра гэта, хаця б разумець, што рэжым гэта не норма, што збіццё людзей і палітычныя зняволеныя гэта не норма. То бок пасля 30 год дыктатуры гэта заўзоме пэўны час у галовах людзей, каб гэта усвядоміць. І тут кантэкст, напрыклад, Украіны і Беларусі таксама адрозніваецца, бо Украіна заўжды жыла пры дэмакратыі. Да, пад пэўнай пастаяннай пагрозай з боку Расіі, але людзі дэмакратычна настроеныя, яны вось не будуць талерантныя, да, так, калі, напрыклад, будзе знішчацца свабодная медыя. А ў Беларусі гэта было на працягу 30 год, і былі пастаянна палізняволеныя, і людзі ўжо, ведаеце, крыху апускалі головы. 20-й год, канешне, гэта быў выбух у грамадзянскай самасвядомасці, і гэта трэба узмацняць. Таму наша задача, каб вось у пэўны момант хтосьці прарасейскі, так, там з лукашэнкаўскім мысленнем не выйграў свабодныя выбары, а людзі ўжо былі ўпэўненыя, якая будучыня лепшая для Беларусі, лепшая для нашай перспектыв, і зрабілі свой правільны выбар. То есть аслабляць рэжым, працаваць над падзелам эліт, а таксама ўзмацняць суб'ектнасць беларускіх дэмакратычных сіл, суб'ектнасць беларусаў як нацыі, праеўрапейскія настроі, ну і тады выбар будзе ўжо зроблены. Наскільки розумію, коли ви кажете про те, що це потрібно комунікувати з білорусами, йдеться і про тих, хто зараз всередині країни залишається, як ви зазначили, переважно не підтримує війну, в яку хоче бути залучений Лукашенко або його залучає Росія. І з іншого боку, це ж білоруси десятки тисяч або сотні тисяч, які виїхали з 20-го року вимушено або були видворені зараз в межах цього випуску політв'язнів з країни. Тобто їх теж треба буде переконати повернутися. Вы ведаеце, я не хацела б штучна падзяляць беларусаў на тых, хто застаўся, і тых, хто з'ехаў, бо гэта прапагандысцкія наративы для нас. Але вони живуть об'єктивно в різних умовах зараз. Абсолютно в різних умовах, але ж
Дзякуй Богу, ёсць інтэрнэт і ёсць магчымасць размаўляць беларусам па абодву бакі мяжы і канешне гэта вось не такі падзел, як гэта апісвае, напрыклад, прапаганда. Праблемы розныя, канешне. Там у тых, хто за мяжой, гэта легалізацыя, там гэта новае жыццё, тых, хто ва ўкраіне, гэта ва Беларусі гэта жыццё пад пэўным страхам, але беларусы ўнутры краіны яны разумеюць, што тыя, хто за мяжой, мы можам быць больш актыўнымі, можам быць больш галоснымі, хаця таксама праходзім праз транснацыянальныя рэпрэсіі, таксама жыццё не мёд за мяжой, але мы працуем дзеля нашай агульнай мэты. Дзеля свабоднай Беларусі, якая ў інтарэсах беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры краіны. То бок кожны робіць сваю справу, хто што можа, і наша задача, асабліва задача нашых медыяў паказваць, расказваць, даносіць да беларусаў ўнутры краіны, якія ёсць перспектывы для Беларусі. Напрыклад, ці тлумачыць, якія будуць наступствы для нашай краіны, калі Лукашенко аддасць свой злачин, напрыклад, прыказ, загад большай эскалацыі з боку Беларусі. Я хочу адзначыць, што нягледзячы на ўсе спробы рэжыму, больш за 70% карыстальнікаў або чытачоў свабодных медыя знаходзяцца ўнутры краіны. То бок у беларусаў ёсць цікавасць ведаць праўду, ёсць цікавасць да пераменаў, ведаць, што робяць дэмакратычныя сілы, і хоць як-то інфармацыяй, нейкімі данымі таксама дапамагаць нашаму руху. Я би ще хотіла коротко торкнутися дуже важливої теми про санкції і звільнення політв'язнів. Ну, ми розуміємо, що це умовно називається звільнення, бо значна частина людей була, по суті, режиму Лукашенка примусово видворена із Білорусі, але звільнена із білоруських в'язниць. Ми з вами спілкувалися про це на полях Міжнародного економічного форуму у Давосі взимку, коли активно відбувалися ось ці звільнення. Чи з вашого погляду і з вашого досвіду комунікації з американською стороною, очевидно, зараз відбувається потепління між владою Трампа, його адміністрацією і режимом Лукашенка, але чи є розуміння, що Лукашенко, по суті, використовує американську адміністрацію, він може наповнювати, на жаль, білоруські в'язниці новими людьми, і, як ви тоді зазначали, що люди для нього є просто предметом торгу. І ось це послаблення санкцій, яке він виторговує ціною людських доль, по суті, воно може тривати ледь не безкінечно. Перш за ўсё, мы, конечно, падтрымліваем гуманітарны трэк, які дапамагае вызваляць людзей. Это вельмі важна. Кожнае вызваленне – гэта чалавечае жыццё, гэта аб'яднанне сем'яў, гэта надзея. І мы ў кантакце з прадстаўнікамі Белага дома і дзярждэпартамента па гэтым пытанні. Перамова з Лукашэнкам ввогуле справа няўдзячная. І верыць яму, канешне, нельга. І пытанне зняцця санкцыяў таксама пытанне далікатнае, бо з аднаго боку гэта так гэта вызваляе людзей, а з іншага боку Лукашенко набірае новых закладнікаў. Таму вынікам гэтых гуманітарных перамоваў павінна быць не толькі вызваленне людзей, прымусовая дэпартацыя, але і спыненне рэпрэсій. І амерыканцы, я ведаю, таксама вось гэты бок у перагаворах адстойваюць. Ёсць санкцыі, якія былі ўведзены за парушэнне правоў чалавека, і патэнцыйна яны могуць быць змякчаныя, але ёсць санкцыі, уведзеныя за вайну, іх зняццё толькі ўзмоцніць Расію, адкрые для Расіі новыя лазейкі, і вось такія санкцыі нельга здымаць ні ў якім разе. Трэба адзначыць, што еўрапейскія санкцыі, якія нашмат важнейшыя, нельга змякчаць увогуле. Я спадзяюся, што Украіна таксама будзе падтрымліваць гэтую пазіцыю, і пакуль ідзе вайна і тэрор, ціск на рэжым павінен працягвацца. Канешне, Лукашенко тут хоча падаражэй прадаць людзей, для яго, як вы сказалі, гэта тавар. Таму нам вельмі важна, каб людзі не толькі выйшлі, а адбыліся сістэмныя і нязменныя перамены ў Беларусі, каб закладнікаў увогуле больш не было. Я уточню, чи правильно розумію, що в вашому уявленні є все-таки оця межа, які санкції не можуть бути зняті навіть в обмін на людські долі, на людське життя, на людей, які звільнені. Тобто, наприклад, якщо я правильно розумію, наприклад, санкції, які сприяють розвитку, точніше, зняття санкцій, яке буде сприяти розвитку білоруського ВПК, наприклад, ну, це теоретично могло би бути великою проблемою. Тобто, чи розмежовуєте ви ось цю лінію, коли зняття санкцій буде надто небезпечним? Я хочу еще раз подкрэсліць, што санкцыі, якія ўведзеныя за ваенную агрэсію рэжыму, іх нельга выкарыстоўваць у гуманітарным трэку.
Ну іх можна, канешне, але гэта мы заўжды павінны ўлічваць фактар вайны. Бо, канешне, Лукашенко хацеў бы, каб усе санкцыі былі знята, і ён там выпусціць 900 чалавек, якія застаюцца за кратамі, хаця людзей насамрэч больш, возьме новых закладнікаў, працягне дапамагаць Пуціну ў гэтай вайне, а больш вось карта на руках у Еўропы, напрыклад, не будзе. І што рабіць далей? Вайна будзе працягвацца, Лукашенко будзе зарабляць на крыві украінцаў, новых закладнікаў браць, то бок гэта такія паўмеры, якія не прынесуць ніякага выніку, але аслабяць пазіцыі Еўропы. Таму я заклікаю Еўрапейскі Саюз быць моцным, быць прынцыповым, і дзякую Украіне за новаўведзеныя санкцыі, за вось такі вельмі ясны пасыл Еўропе, што Лукашенко не можа быць прабачаны за яго злачынствы. І я спадзяюся, што Еўропа выстаіць у накірунку санкцый. Я ведаю, што новы пакет рыхтуецца. У гаспадара прэзідэнта Трампа дастаткова моцы, каб вызваліць людзей толькі амерыканскімі намаганнямі. Джон Кол, спецпрадстаўнік, вельмі добра робіць сваю працу, перагаворы працягваюцца, але нельга прымусіць іншыя краіны змяніць сваю палітыку, калі гэта не ў інтарэсах, скажем так, Еўропы, і калі гэта можа ўзмацніць пазіцыі Расіі і рэжыму Лукашэнкі, што тычыцца вайны в Україні. Так, хочеться вірити, що в американській адміністрації в ЄС точно буде таке розуміння, чітке усвідомлення цієї межі. З вашого досвіду спілкування зі звільненими політв'язнями, що ці розмови дають вам для розуміння того, як зараз працює репресивна машина всередині Білорусі? Чи вона змінюється, стає більш вигадливою? Зокрема, в контексті свого чоловіка ви зазначали, що, очевидно, він утримувався в режимі інкомунікаду і повної інформаційної ізоляції. Словом, що можете сказати про це? Умовы ў турмах для палізняволеных яны проста жудасныя. Гэта не чалавечыя адносіны, гэта як сучасны гулаг, і людзі залішаны ўсяго, і ежы, і напояў, і аховы здароўя. Многія трымаюцца інкамунікада, не маючы ніводнай магчымасці паразмаўляць з роднымі. Гэта, канешне, здзекі над людзьмі, спецыяльныя біркі клеюцца на вопратку палізняволеных. Гэта значыць, што яны схільныя да экстрэмізму, тэрарызму і гэтак далей, і адносіны яшчэ горшыя да іх, пастаянная шыза. Ну і людзі, якія выходзяць, канешне, яны дзеляцца такімі жудаснымі падрабязнасцямі. Ну проста ты не разумееш, як можна ў сучасным свеце такое можа адбывацца. Але ж я, канешне, разумею, што ўсе рэпрэсіўныя машыны, дыктатары, яны працуюць аднолькава, і колькі я вельмі шмат слухаю і украінскіх ваеннапалонных, якіх вызваляюць, і яны расказваюць жудасы з расійскага палону, ну гэта, канешне, параўнаць гэта нельга, але ж я думаю, што імкненне зняважыць, зруйнаваць чалавека, што ў беларускіх турмах, што ў расійскіх, у дачыненні ваеннапалонных, яны аднолькавыя. На жаль, так. Пані Світлано, я вам дуже дякую за цю розмову і загалом за підтримку України, за чітку позицію, і живе Білорусь. Живе вольна, слава Україні. Героям слава. Дякую вам.